Прывітанне ўсім слухачам і гледачам Еўрарадыё, як звычайна жывы эфір. Прадпрымальнік, блогер, палітык Александр Кнырович у нас у студыі. Прывітанне, Александр. Дзень добры, дзень добры, паважаныя гледачы. Абмяркоўваць, як звычайна, будзем важныя падзеі ў эканоміцы, у беларускай, у сусветнай, у палітыцы, бо эканомікі без палітыкі, на жаль, вельмі мала засталося ў нашым свеце, пакуль вы збіраецеся глядзець гэты стрым. Нагадаю, што у Александра ёсць уласны YouTube-канал, які называецца Кнырович. Кожны чацвер там публікуецца відэа, нейкае такое сціслае, ёмістае пра нейкую падзею, з'яву, таксама датычную эканомікі, хутчэй за ўсё беларускай. Бываюць выключэнні, канешне, але вось звычайны флоу такі. А ў пятніцу мы тут на Еўрарадыё збіраемся з Александром, каб разгарнуць гэтае відэа як цукерачку, абмеркаваць, адказаць на ваши пытанні, безумоўна. Таму ставьте лайки, дызлайки, подписывайтеся, калі вы ў бяспецы. Александр, вы пачалі з таго, што вы прынеслі нейкую бомбу з сабой. Як бомбу? Можа быць, нават сексуальную. Ведаеце, калі з'язджаў наш міністр антыманапольнага рэгулявання і гандлю гаспадар Богданов у Казахстан, я трохи так засумаваў. Будзе, такі быў весёлы чалавек, толькі у яго было яшчэ ідзей, як там анекдоце, у меня столькі яшчэ ідзей было, на жаль, памёрлі, как бы усе жывёліны. У яго было шмат ідзей, але на яго месца прыйшоў чалавек, які падняў планку яшчэ вышэй. Ведаеце, наш Марах выставіў на абмеркаванне грамадскае прапанову. Іх вельмі узрушылі сексуальныя гэтыя тавары. Цацкі ў крамах, у онлайн-крамах. Ведаеце, з якога боку яны падышлі? Яны падышлі з такого, што якая беда у гэтых онлайн-крамах дэманструюцца гэтыя тавары і часам у працоўным стане. Гэта парушае права каго? Дзяцей. Так, гэта парушае права дзяцей. І там напісана, што мы, прэамбуле, мы прапанавалі увогуле забараніць продаж онлайн гэтых тавараў. Ведаеце, якая была хмара вісела над намі? Над беларусамі, канешне, Беларусь. Але гэта прапанова чамусьці не прайшла. І таму у нас ёсць новая прапанова. Вось папробуйце здагадацца, Павел, якая прапанова, калі нельга цалкам забараніць, гэта ўсё. Калі нехта прадае там умоўна фалаімітатар, ён на куфары ці на якім-небудзь іншым, на Wildberries, ён паказвае, што тавар. Тавар. Это вы можете набыць. І гэта в Беларусі нельга. А мы ж памятаем, што міністр у нас цяпер фанат савецкіх часоў, савецкага падыхода да гандлю. В Савецкім Саюзе секса няма, толькі каханне, як мы памятаем, і адпаведна, прапану, то бок забараніць нельга. Забараніць? Я думаю, нельга паказваць. Трэба упакаваць. Вось вы ведаеце, Павел, вы дасведчаны чалавек. Я просто не першы год в этом бізнесе. Так, таму што прапанова там выглядае так. Прадаваць можна, але мы забаранім цалкам карцінкі. Так цяпер мусіць быць напісана фалаімітатар, дзілдо, значит, продаецца, значит, там, я не ведаю, что там, кайданкі ружовыя, костюм для БДСМ, так, замест фото. І там павінна быць прапісаны тэхнічныя характарыстыкі і асаблівасці ўжывання. Я паспрабаваў себе уявіць, ведаеце, асаблівасці ўжывання. Як гэта, ведаеце, прапісаць гэтую вось так асаблівасці ўжывання і не нанесці псіхічную траўму пакупнікам, ведаеце? Саваць там... Слухайте, конечно, Александр... Не засумуеш з беларускімі чыноўнікамі. Ведаеце, які быў першы каментар пад гэтым тэкстам? Не першы, ладно, пяты. Там ужо пачалі абмяркоўваць, ёсць пяты каментар, ёсць... Грамадскае абмеркаванне. Людзі пішуць тое, што яны хочуць дасканаліць. Прапанова, вось, ведаеце, калі да гэтага ўжо было, на 7,5 балаў такая навіна, то гэта прапанова яе падымае да 9, напрыклад. Говорит, так і трэба зрабіць. А яшчэ, чаму у нас прэзерватывы прадаюцца ў прыкасавых зонах гіпермаркетах? Гэта ж
Разврат, как по-белорусски разврат? Ну, Дзень распуста. Распуста. Гэта распуста. Так, ведаю гэта слово. Дзень беларускай мовы святкуем сёння распуста. Гэта распуста. Таму прапануем прадаваць прэзерватывы, як у савецкія часы, толькі ў аптэках. Бо небяспечна. Нават у каталіцкай Польшчы, дзе, ну, вось гэтыя настроі, яны вельмі моцныя, да, про тое, што прэзерватывы это ўвогуле лішнія рэчы ў жыцці людзей, да, яны застаюцца у хуткім доступе, скажем так, да, вось у гэтых прыкасавых зонах там і так далее. У нас, я спадзяюся, пакуль што таксама застаюцца. Ну і вы ведаеце, пакуль застаюцца, ну колькі часу, магчыма, у вас ужо не так шмат часу. Трэба запасцісь. Добра, сябры. Добра ў гэтым тое, што прэзерватываў тэрмін прыдатнасці нармальны. Ну што там, чаму там псавацца, власна кажучы, да, там тэрмін прыдатнасці некалькі гадоў. Конечно, сумна, калі, ну, вось ты так прыкідваеш, колькі табе на некалькі гадоў трэба прэзерватываў, да, і вось пралічваеш гэта ўсё, і у цябе ўжо ўсё па плане, як бы, мусіш, вот, не больш за столькі, да, каб не скончылася. 9,5, калі, ну, ладно, все ж таки... калі я себе увіл хатнюю гаспадыню, якая, як плануюць, да. Вось все ж таки пакуль што я так разумею, што магчымасць схадзіць в аптэку па іх па новыя все ж таки прапануюць пакінуць. Ну вось такая навіна не вельмі сур'ёзная, паважаны сябры, але я не мог з вами ёю не падзяліцца, бо гэта, канешне... А я думаю, Александр, што это вельмі сур'ёзная навіна, таму што яна няхай і ў такой вельмі, ну, кропкавай форме, але яна адлюстроўвае тыя працэсы, тую змену стаўлення ці хутчэй тое, што пачало вось вылазіць гэтае стаўленне знутры Лукашэнкі, знутры яго чыноўнікаў да бізнеса, і ў прыватнасці да бізнеса буйнога. Гэтаму была, ну вось, секс цацкі, прэзерватыва, да, вось гэтым можна гандляваць, вось гэтым нельга, вось мы тут вам зарэгулюем, значит, тут мы вам патлумачым, як трэба працаваць там і так далей. А яшчэ цэлая нарада была прысвечаная таму, як бізнес мусіць ну, там было сказано дапамагаць. Жестачайше будзе дапамагаць. Я толькі не зразумеў крыху каму, да? І давайте мы вот паслухаем, там за столом сидзіць Лукашенко, з аднаго боку армія верных чыноўнікаў, з іншага боку там звычайна таксама сядзяць чыноўнікі, бок праціраюць вот это бесконцыя шэрэнгі чыноўнікаў, праціраюць сваімі дупамі гэтыя крэслы. Але гэтым разам пасадзілі кіраўнікоў буйных кампаній і вот палілось. Давайте, вось калі, можа быць, вы зразумееце, каму трэба дапамагаць, да? Что это за дапамога, то мы вам будем удзячныя за комментарий. Ну, если вы богатые, слушайте, ну когда-то же вы бедные были. Неужели вы забыли? Я нет. Ну, давайте немножко дадим тем, кто бедный, и то, кто хочет, вернее, кто должен получить эту поддержку. Не надо этим бомжатникам их кормить, если они могут работать, но не хотят. Вы подсказать должны быть, чтобы мы с ними разбирались. А вот кто попал в трудную ситуацию, порой не по своей вине, причине, там, ну помогите им. Ну чисто по-человечески, если можете. Я же не заставляю вас помогать. Но мы видим... Вот если вы там где-то благотворительностью занимаетесь и помогаете, спасибо вам, мы, соответственно, отношение к вам будет соответствующее. Потому что вы помогаете, ну, по-большому, моим людям. Ну, як звычайна, такі поток свядомасці, але тым не менш. Вось гэтыя людзі, якія трапілі ў цяжкае становішча, і якім трэба дапамагчы. Не бомжатнікі, якія не хочуць працаваць. Паміраюць. А вот эти вот люди, якія трапят, я вот не разумею, это хто? Ну, у меня ёсць прыклады, але з гэтага прыклада будзе шмат пытанняў. Таму што я сутыкнуўся вось у Фейсбуке пры абмеркаванні, ведаце, добрае ці дрэннае Ціхановская. І вось как бы чалавек прыводзіць прыклад, што ёсць Беларусі санкцыі, і вось як же так, і прыводзі прыклад іншай жанчыны, я зайшоў на старонку, і жанчына піша, што піша? Як мне жыць? Піша яна. Як мне жыць? У меня дзіцё, ну там некалькі месяцаў, дзіцё з захворваннямі, цяжкімі захворваннямі, дзіцё інвалід. І яе пенсія на гэта дзіцё 650 рублёў,
ад беларускай дзяржавы, а адна банка гэтага харчавання сухога для гэтага дзіця 180 рублёў. А яно і патрэбна, бо гэта, гэта такое, спецыяльнае, гэта не так проста. І ў яе пенсіі гэтай не хапае проста на ежу для гэтага дзіцяці. Не кажучы ўжо пра лекі і пра ўсё астатняе. Я зайшоў, паглядзеў, колькі каштуе гэтае харчаванне ў Польшы на траціну міні. У беларускіх рублях 110 рублёў. І яно не ўключана ніякія санкцыйныя спісы. Гэта цалкам вынік працы Лукашенка над беларускім бізнесам. І я паглядзеў, колькі плацяць у такім стане жанчынам у Польшы. Цалкам атрымліваецца прыкладна 900 евро. Жанчыну у такім стане атрымлівае дзяржавы, плюс цалкам бесплатныя, без аплаты лекі. До 18 гадоў Польша лекі, калі гэта не захворванне такое аднаразовае, а калі гэта такое, цяжкае сістэмнае захворванне, яны без аплаты цалкам. І вось, ведаеце, я ведаю, вось гэты чалавек, які нічога ў жыцці дрэннага не зрабіў, які апынуўся ў такім стане просто таму, што гэта дзяржава, якая кажа, што мы сацыяльная дзяржава, насамрэч аставляе чалавека адзін на адзін са сваімі праблемамі. Таму такія людзі ёсць. Але замест таго, каб вырашаць рабіць сваю працу, таму што гэта праца Лукашэнкі, гэта праца кіраўніка дзяржавы, раз он вырашыў, што ён кіраўнік. Я не вырашаў, вы не вырашалі, і вы, пажаны гледачы, тоже не вырашалі, таксама не вырашалі, але ён вырашыў, што гэта ягоная праца. Збіраць падаткі. І я ўпэўнены, што тыя людзі, якія сядзяць там па левую руку яго сидзелі, гэта вельмі было цікавае паседжанне. Напэўна, я зраблю пра яго відос, таму што гэта я не зразумеў шмат чаго з гэтага пытання. Я не зразумеў сэнса наогуле гэтай навошта ввогуле быў гэты сеанс гіпноза. Аб чым гэта было? Там бацька, што гэта было? Так вось, яго праца ў тым, каб збіраць падаткі, і мы збіраем 13 плюс там на пенсіі 19 мільярдаў даляраў у год. І размяркоўваюць іх так, каб гэтая жанчына не мела праблем з гэтым дзіцём. У тым ліку, каб не мелі праблем пенсіянеры, не мелі праблем усе сацыяльна неабароненыя слаі сектары беларускага грамадства. Замест гэтага ён бере мільярды долараў беларусаў і выкідывае у АЭС, выкідывае у сельскую гаспадарку, куды ён сёння, напэўна, паехал, і так далей. Гэта робіць ён, і пасля гэтага сидзіць і не саромеецца, і не чырванее, і говорит, кажа, ты ж бізнес, ты ж багаты. Дапамагі дзяржаве. Бізнес, усё, што павінен рабіць, гэта плаціць падаткі. Гэта яго абавязак. Все астатняе не з'яўляецца яго абавязкам. Калі там гэта вельмі было цікава, Тацяна Бакальчук, цяпер уже Тацяна Кім зноў, якая каштуе больш, чым усі у том памяшканні ў 10 разоў, яе капітал там 5,5 мільярдаў, астатнія былі ацэнкі доларах, так? Яна сидзіць таксама, яшчэ, ведаеце, яшчэ не ускаквае, як наши, калі называюць Валдберрис, калі называюць МАЗ, как бы дырэктар МАЗа падскоквае там. Там є за 2 рукі з боку калегі. Сидзі, Таня, сидзі. Нічого галоўна не кажы. На твары было ўсё напісана, таму што гэта быў такі твар, ведаеце. Вось, Александр, вы думаеце пра Лукашэнку, калі шчыра, лепш, чым я, як выявілася. Таму што вы думаеце, што вот гэта Лукашенко казаў пра дзяцей, пра вось матулю, якой пенсіі не хапае на тое, каб выгадаваць дзіця з інваліднасцю, да? І толькі ў другую чаргу вы згадалі вось гэтыя мільёны, мільярды, якія вкідваюцца ў топку паспяховай сацыяльна-эканамічнай мадэлі беларускай, да? А я якраз думаю, што гаворка ідзе зусім не пра людзей, а якраз вось праз гэтыя дзяржаўныя прадпрыемствы, якім, все ўжо не хапае ў дзяржавы, каб кожны год дараваць працэнты там Пінск-древу пасля мадэрнізацыі ўжо 15 гадоў, да? Каб, значыцца, былі грошы на заробкі на МАЗе, да, вось людзям, там што заробкі трэба трымаць высокія, іначай все з'едуць, калі не ў Еўропу, дык у Расію, дзе заробкі вышэйшыя, як бы, да, і цэны там вышэйшыя, таму выгадна і бульбу, і яйкі беларускія туды весці, да, і заробкі вышэйшыя, адпаведна, трэба трымаць на МАЗе. І вось я думаю, што гаворка ідзе якраз пра гэта.
вечны вось гэты батл, ну возьми калгас які-небудзь, подцягні, да, вот шэфства возьми, там возьми прадпрыемства якое-небудзь стратнае, да, вот дапамагі і гэтак далей. Як бы, канешне, гэта апасродкавана дапамагае тым, хто на гэтым прадпрыемстве працуе, калі яны ўспрымаюць свой заробак як таксама вот пасобе нейкае, да, дапамогу там по непрацаздольнасці прадпрыемства. Это дапамога не по непрацаздольнасці людзей, бо людзям дай, як бы яны б рабілі, людзі ў Беларусі рукасты. Это дапамога по непрацаздольнасці прадпрыемства беларуска пры Лукашэнку і яго гаспадарніках. А вы вот все ж таки думаеце, что это про дзяцей? Я про Лукашэнку, напрыклад, думаю лепей, чым пра Пуціна, і цяпер ужо чым пра Трампа, ведаеце. Я ўсё ж таки бачу, што ён не ў сябе, то будто бок ён не асазнае рэчаіснасць, уже давно не асазнае рэчаіснасць, у яго давно, ведаеце, свет, які, не такі, як у вас ці ў нас, ён жыве у такім дзесь у суседнім свеце, але ўсё ж таки нейкія маральныя нормы, якія зашыты кудысьці, зусім вось на базавым узроўні, аб тым, што нельга ваяваць. Ведаеце, ён злодзей, ён забойца, ён павінен сядзець у турме, але вось узровень нельга ваяваць у яго ўсё ж такі ёсць. Таму што ён сам баіцца страціць уладу, таму што чагосьці іншага. Но ў гэтым сэнсе он лепей, чым Пуцін, потому што таго, хай згарыць свет, калі ў ём не будзе Расіі. Ведаеце? І таму так, я сапраўды думаю, што калі ён кажа аб гэтым, я не думаю, што ён кажа пра мас ці Белшына, магчыма, вы маеце рацыю, магчыма, я паглядзім на што будзе. Я ўпэўнены, што бізнес ён не будзе хаваць гэта ж як бы это карпаратыўная сацыяльная культура, абавязак. Я так не люблю гэтае словасполучэнне. Але калі ты ўжо бізнесовец, і ты вымушаны, калі ты па добрай волі, так добра, супер, а калі ты вымушаны, ты ж все ж таки з гэтага нейкую карысць захочаш сабе. Я думаю, што гэтыя ўсе бізнесы не будуць хаваць, яны будуць казаць, мы дапамаглі там матулі, дзіця, там. І калі ў гэтым спісе пойдуць калгасы і мазы, то як бы вот мы ўбачым, як все было задумана. Дарэчы, тут я, конечно, згадаў Машэнскага. Я не памятаю, ці ён сидзеў за гэтым столом, калі шчыра, вот там не было, да? Але я чытаў, што ён закрываў са сваіх грошай зборы якраз такі для дзяцей, вось на гэты чароўны укол, які дазваляе выправіць генетычнае захворванне, каштуе там 1 мільён за дозу, якіх там трэба умоўна 3 з алгензма яна называецца, ці нешта такое, да? І вот ён якраз гэта не афішаваў. Гэта нейкім чынам, гэта ведаюць нейкія людзі, якія там не ён, а яны пішуць у Фейсбуку. Так што, магчыма, у мяне памылковая гіпотэза. Магчыма, бізнес і не будзе хваліцца гэтымі інвестыцыямі. Гэта залежыць ад асабістых якасцей чалавека, які гэтым бізнесам кіруе, канешне, так. Слухайце, так, мне таксама вядома, што Машэнскі вылучаў грошы на сацыяльныя такія рэчы. Таму мне, слухайце, цалкам гэта размова пра Машэнскага не каштуе 5 хвілін нашага тут часу ўжо. Давайте тады спынімся на тым, што... Але мне ёсць, ведаеце, не аб Машэнскам асабіста, а зноў неспадзяванка для вас. Ці неспадзянка, як... І так. Это ж наша беларуская мова. Мы як хочам, так і гаворым. Учора зранку я прачытаў наступнае яшчэ одно даследаванне ад Беканова, з кімсьці яшчэ, прабачце, не памятаю, з кім яшчэ, і там было стаўленне да некай беларускай ідэнтычнасці. І вось там было вельмі цікавае пытанка, і там было стаўленне такое, якія брэнды вы асацыюеце з беларускасцю, з Беларусю, не беларускасцю, Беларусю. І, канешне, у яго зноў ёсць ужо не 4 групы, а 5 груп в беларускам грамадстве, якія там заўжды былі. Савецкія, рускацэнтрычныя, ён іх асобна выдзяляе, там свядомыя,
і хтосьці яшчэ зноў, ну, дарэчы, зноў там моя тэза аб тым, што ў беларускам грамадстве вось такія русско-савецкія да траціны, ну, зноў там па пытанке атрымліваецца, што да траціны так і ёсць. Не болей, але і не 3%. Так вось, з пункту гледжання вось гэтага спіса брэндаў прамысловых, там было шмат, напрыклад, 12, там был Wargaming, ИПАМ, там был БелАЗ. Ну, вось паспрабуйце угадаць, на якім месцы Савушкін. На якім месцы? Месца по апытанке з пункту гледжання бренд, з якім асацыюецца Беларусь, так. Да? Ну, в десятке, да? Третий. То бок, ну, это пытанка людзей беларускіх. Вышэй за БелАЗ і за... Камунарка, БелАЗ. Камунарка, БелАЗ, а потым Савушкін. Wargaming здесь там, вось, там у десятке, але здесь там 8-9, але, канешне, калі гэта агулам, а калі кажацца пра там свядомы, то, конечно, там будзе іншая раскладка, і там Wargaming і хтосьці іншы з такіх кампаній будзе так, ну, значна вышэй. І што для мяне, конечно, цікава, там такая ж самая пытанка і наконт дзеячаў культуры, і, конечно, ёсць першае месца, якое вось дзіўна, аб гэтым, магчыма, іншы час трэба паразмаўляць. Конечно, на першым месцы песняры з Мулявіным, і яны на першым месцы ва ўсіх групах. І ў расійска-цэнтрычных, і ў савецка-цэнтрычных, і ў свядомых, і ўсіх. То бок, ведаеце, гэта такі феномен, які аднолькава ўспрымаецца ўсімі часткамі беларускага грамадства, як і дранікі. Ведаеце? Ну, Машэнскі, як мы ведаем, не аднолькава ўспрымаецца ўсімі часткамі беларускага грамадства, але ладно. Я прапанаваў спыніцца на тым, што ёсць добрыя учынкі за ім, але ёсць і дрэнныя. Таксама я чуў, што ў яго ў офісе на сцяне вісіць, ці вісела, як это вот, як в школе былі вот эти грамата, диплом, там, падзяка, да, вот падзяка за ўдзел у нейкай там кампаніі Александра Лукашэнкі на буйную суму, на нормальную такую суму. Вось, чуткі, канешне, магу не мець рацыі, але вот як ведаеце, хочаш жыць, умей вярцецца. Вельмі хочацца запытаць у вас і ў нашых гледачэй, ну, астатні раз, і не трэба на него адказваць. Калі вы кажаце, што за ім ёсць нейкія учынкі, то які ж вот што вам вядома не з пункту гледжання сказаў Петрухін ці хтосьці дадумаў? Не, мне это не Петрухін сказаў. Я разумею, што это давно было. А з пункту гледжання вы дакладна ведаеце, вы бачылі паперку. Тому вось гэта гісторыя з Марозевым для ОМОНа аказалась цалкам фейкам. Ведаеце? Таму, ну, не будзем абмяркоўваць гэту тэму, у нас... Да, я думаю, вы у іншы бок павернеце, за кім няма такіх учынкаў. Ну, вось паглядзім вось на гэтых буйных бізнесменаў, так, да, вот што яны будуць рабіць у такой же сітуацыі. Бо я думаю, што сітуацыі падобныя. Прыйдзі і дапамагі з выбарчай кампаніяй, прыйдзі дапамагі з калгасам, там, вот это вот всё. Мне ніколі не давялося дапамагаць камусьці ў выбарчай кампаніі, дзякуй Богу, Беларусі. Але я бы дапамагаў, напрыклад, па просьбе аблвыканкама хоккейному клубу Солигорск, ну, Солигорск. Шахтер Солигорск. Вось как до гэтага ставіцца? Ну, как бы, нейкі чалавек, які вось трымае марку, скажа, так ты ж плаціў беларускім чыноўнікам. Ай-яй-яй. Ну, так, плаціў, але, ну, ці гэта было дрэнна для беларусаў? Я не ведаю. Складана. Хто-небудзь калі-небудзь разбярэцца. Яшчэ мяне, канешне, ў гэтай цытаце, ў гэтым відэа, якое мы паглядзелі, ўжо апошняе пра яго, вот класна яно пачынаецца. Я-то думал, што, ну, агульна прынята так, што людзі прыходзяць у гэты свет аднолькавымі, голенькімі, крычаць, іх шлёпаюць там па дубцы, да, і вот это ўсё. Аказваецца, людзі прыходзяць у гэты свет беднымі. Ён жа ім кажа, вы ж таксама былі беднымі. Вы помните? Вы, может, забыли, а я помню. Я не упэўнены, што яны все былі беднымі. То бок маленькімі і голенькімі, да, калі нарадзіліся. А вось наконт беднымі, і вось гэта, мне здаецца, таксама важная дэталь, каб разумець, мы, вот у Лукашэнкі, да, в головах, мы бедныя. Мы мусім быць беднымі. Нехта стал богатым. І тады ён... Ну, то бок, ты не маеш права просто быць богатым. Ты мусіш, ну, вот...
подзяліцца туда сюда вось тут ёсць шмат чаго абмяркоўваць, таму што вось гэта ўяўленне, канешне, Лукашенко, калі распавядае пра то, што хтосьці зарабіў грошы, першае, што ён думае, што ён скраў гэтыя грошы. Гэта мы бачылі там некалькі тыдняў таму, калі ён казаў пра вывод грошай з Беларусі. А што, яны самі зарабілі? Не, яны не даплацілі беларусам. Но не ў гэтым даже сэнс. Ведаеце, я ніколі не кажу пра сябе і не казу... Моя сям'я была нармальнай савецкай сям'ёй, беднай. Таму што ўсе савецкія сем'і былі амаль аднолькава бедныя. Вось, я помню, што мне калісьці былі, ведаеце, две пары гэтых штаноў, і адны былі з дыркай, а другія нет. І адна пара красовак. Я шмат чаго ведаю пра сваё жыццё, але я ніколі не лічыў сябе бедным. Я заўсёды адчуваў, што, па-першае, мне дастаткова, а па-другое, весь свет у маіх руках. Я зараз себе адчуваю так, што калі мне будуць патрэбны грошы, менавіта грошы, я пайду і зараблю гэтыя грошы. Вось. І таму псіхалогія беднага чалавека, якому не хапае, якому хтосьці доўжан, які ад гэтага пакутуе, што гэта бедны. Гэта, па-першае, выключна псіхалогія, гэта неправда. Вельмі бываюць такія толькі выпадкі, калі гэта маюць пад сабой падставы. Але з гэтай псіхалогіяй шмат чаго дрэннага ў жыцці выцікае. Не трэба казаць пра сябе, што ты бедны. Ніколі не. Даже калі вы сапраўды маеце праблемы з грашыма, трэба адчуваць, што, па-першае, вы не бедны, гэта часова, а па-другое, ўсё залежыць ад вас саміх. Толькі так. У Беларусі ўсё наадварот. А калі вы багаты, это часова. Так. Але, ведаеце, ён прапануе, у чым зло, у чым бяда. Ён прапануе такі погляд на свет усім беларусам. То бок, з яго пункту гледжання усе беларусы павінны быць беднымі і чакаць ад яго, што ён ім дасць. І вось гэта цалкам псіхалогія, якой не павінна быць у краіне. Псіхалогія павінна быць у краіне. Мы моцныя, мы вельмі моцныя, мы дасведчаныя ў шмат якіх сектарах. У нас нармальна працоўныя рукі, нармальна працоўныя головы, мы абавязкова заробім шмат грошай. Вось, і будзем лепей за Польшу, Чэхію ці Швейцарыю. Толькі дайце шанс гэта зрабіць. Не спыніце рэпрэсіі, уйдзіце. Калі ён, ведаеце, на гэтай ж нарадзе, калі ён казаў, будзе мне відос, вы калі нехта замінае вам працаваць, вы мне напішыце, я абавязкова разберуся. А калі вы сароміцеся напісаць, так напішыце ў інтэрнэце, у меня памочнікі абавязкова прачытаюць, мне пакладуць на стол. І ўвогуле, я вось гэтага, які замінае працаваць бізнесу, я яго атата. Мне здаецца, што ўсё нават крыху горш. Там наўпрост прагучала, калі вы займаецеся дабрачыннасцю, мы ўсё бачым, і, ты мне дапамагаеш, я табе дапамагаю. Далі была тырада пра тое, што... Нет, то бок, калі ты адсцігнул, то стаўлены да цябе, не будзем перашкаджаць, да? Калі не, то, Слухайце, мы разумеем, што гэты спіс добрасумленных бізнесаў, гэта некае, у мяне параўнанне з апрычненні, якая была пры Іване Жахлівым, напэўна, ўсё ж такі па-беларуску, а не... Так. Іване Жахлівым. І калі краіну ён падзяліў на две часткі, адну меншая, но мая, гэтыя апрычнікі, воўкі, так, а астатнюю з ёй можна рабіць ўсё, што вырашыў. І, напэўна, гэты спіс, гэта такая ж самая прапанова. Давайте мы зробім адних такімі, а іншых другімі. Вось, таму нічога добрага, канешне, я не жду, але, вось... маньяк, як ёсць. У нас не шмат часу засталося. А у нас было яшчэ пытанне пра Трампа. Трамп, мне здаецца, ўжо прылетае сёння, таму што ён, канешне, выцесніў з навінаў вообще все. Ёсць спакуса просто пісаць, што там адбываецца ў ЗША. Давайте кінем просто масток на наступны раз, таму што я
калі ён так прадоўжыць, то ён можа здзейсніць мару Пуціна, ён можа разваліць ЗША, зрабіць долар не першая, там, трэцяй мировой сусветнай валюты і шмат чаго яшчэ, таму што ён працуе на разбурэнне іміджа ЗША ў свеце. Долар трымаўся на даверы да ЗША, і Трамп з камандай зараз робіць шмат таго, каб вярнуцца кудысьці на пачатак 20-го стагоддзя з пункту гледжання даверу да долару. Таму гэта будзе здзейсненне мары Пуціна. У гэтым месцы паставім кропку, на наступны раз яго перанесем. А што ў нас яшчэ было? Слухайце, у нас яшчэ нарада прысвечаная сельскай гаспадарцы. Яна адбываецца літаральна, да, Лукашенко у сваіх любімых пейзажах, сена, пейзанін, чыноўнікі, да, вось гэта ўсё. І там, направду, што нічога асабліва новага, акрамя, давайте пасмеемся крыху, да? Вот, ведаеце, гэта вядомая цытата Лукашэнкі: вы хацелі дождь, я вам даў дождь, да? А цяпер высвятляецца, што Лукашенко прадказаў зіму. І зрабіў ён гэта. Так з гэтага трэба было ж пачынаць. У снежні. Вось давайте послухаем, калі вы мне не верыце. Сейчас такой в эту зиму самый острый период, о чем я вас предупреждал, когда у нас в декабре, в январе весна была, что зима еще придет. Да. И вот она, зима пришла. Як бы я в шоке, да. Ідзе зима, ідзе зима. Як бы, да. Лукашенко кажа: я вас у снежні, у студзені, я так разумею, што ён мае на ўвазе, калі было цеплей, да? Я вас папярэджу, што будзе холодно. І вось прыйшла зима. Ужо в заслугі сабе перед чыноўнікамі стоячы записывать, что зима пришла в лютым, да, и разумеў, у чэрвені снег выпал, да, и ён такі у красавіку казаў там: я вам кажу, у чэрвені выпадзе снег, да, снег выпадае у чэрвені, ён такі: хоба. Вот. Але у снежні, мне у лютым нагадвае, вось у інтэрнэце есть шмат мемаў з Джейсоном Стэйтом, якіх гаворыць вось такога рода глупства, да? І вось гэта амаль можна выразіць, паставіць яго Джейсона замест Лукашэнкі, будзе адзін в адзін такія. Так говорил мой дед, и я твой дед. Типа вот такого, да? Такого ўзроўня. Гэта такого ўзроўня дыскусія, таму што, канешне, вось ведаеце, гады ідуць, ён стары, ён там драхлее, ён уже там трасецца галава і бачна, як яму цяжка жыць, але вось гэтая вось его рыса, вось мем на меме яго не пакідае. Да, без Лукашэнкі, конечно, чыноўнікі не разабрались бы, што зіма прыйдзе зімой, да, і, але я тут с іроніяй заходжу, але магчыма і не разабрались, магчыма, яны там на ручным кіраванні уже настолькі, што, он кажа: прыйдзе зіма, рыхтуйцеся. Яны рыхтуюцца. Калі б не сказал, не падрыхтаваліся б, да? Вот. Прыйшла зіма, стала холодная, такі. Павел зноў дэманструе большую дасведчанасць у беларускіх рэчэй гэтых рэаліях. Я не магу себе ўявіць. Мне проста ілюзій не засталося. Ведаеце. А яны реально все там же стаяць навокал і глядзяць яму у рот. Зіма будзе, зіма. Нет, он говорил, она пришла. Зима близко. Зима близко. Уже сябры, весна близко, направду. И спадзяюся, что близко адліга. Мы уже не паспяваем сёння паговорить, хотя мы заявлялі гэтую тэму. Тэма вельмі цікавая. Вось чакалі мы, што пасля выбараў рэпрэсій неяк спыняцца, вось гэта адліга, толькі што згадаў, яна пачнецца. Давайте, Александр, бліц, да, у мяне нема пакуль што адчування, што пачалася нейкая адліга. Хаця выпусцілі 2 палітвязняў, журналісты Рады Свабода, яшчэ 2 амерыканцаў, затрыманых у Беларусі. Але мне здаецца, што это такія сітуацыйныя рэчы, і яны здаваліся і раней, здараліся. Што скажаце вы? У вас паўхвіліны. На жаль, рэальна паўхвіліны, ведаеце,
першы мы бачым як быццам працяг таго, што адбывалася мінулым годам напярэдадні і як быццам выбараў у Беларусі. Нічога іншага мы не бачым. Па-другое, мы бачым нейкія таемныя перамовы паміж Лукашенко і Трампам. І калі у суадносінах Зеленскі-Трамп, я 100% упэўнены, што Зеленскага няма магчымасці пагадзіцца на ўмову Трампа, і мы пабачым яшчэ вельмі доўгія размовы мы пабачым то, як все будзе апірацца зараз на Еўропу, таму што калі я слухаю, што кажуць польскія палітыкі, у мяне натхняе, і я такі раблюся значна больш упэўнены, таму што ў Польшу у большасці палітыкаў няма ніякіх ваганняў. Напрыклад, прапаноў ці давайце пагадзімся з Трампам. Яны кажуць, Трамп там, за акіянам, а мы тут побач, мы побач з Расіяй, мы побач з Беларусю, таму у нас няма такіх магчымасцей сказаць, ну добра, давайте зараз зробім, як зробім, а потым будзем думаць, што будзем далей. Не, так не будзе. Так вось у Трампа няма ніякай магчымасці дамовіцца зараз з Зеленскім на ўмовах Пуціна, а вось дамовіцца з Лукашэнкам, каб трохі адцягнуць яго ад Расіі, зняць для него, ведаеце, вось гэтыя інструменты, мы разумеем, што Беларусь малая, так? Але інструменты гэта цалкам у руках Трампа. Зняць санкцыі з Беларусі. Так? Дамовіцца, каб трохі спыніліся рэпрэсіі, выйшлі шмат палітзаключоных, палітзняволеных, і гэта у інтарэсах і Лукашэнкі, і Трампа, ну, разумеем, насколькі малы Лукашенко, але гэта не ў інтарэсах Пуціна. І таму я больш стаўлю на то, што будзе адліга, што будуць выходзіць палітзняволеныя, таму што гэта такі, ведаеце, вельмі простыя дзеянні. Ты выпускаеш вось такую колькасць, яны выходзяць, а я тебе санкцыі, частку санкцыю здымаю. Гэта простыя дзеянні, якія могуць прывесці, пусть да малога, але ўсё ж такі для поспеха, і для Лукашэнкі, і для Трампа. Таму ў гэтым сэнсе я больш веру, чым не веру. Ось так. Але пакуль няма. Пакуль не чуваць гэтую адлігу. Магчыма, праз тыдзень у нас. Чакаем. Сябры, Александр Кнырович, Павел Свердлоў, праз тыдзень сапраўды пабачымся і працягнем нашу размову пра тое, чым дыхае Беларусь, чым дыхае свет у плане эканомікі і палітыкі. Дзякуй вялікі і са святам, з днём роднай мовы. Жыве Беларусь. Жыве вечна.